І гэта тое, што дае нам надзею, што і ў нашых жыццёвых выпрабаваннях, цяжкасцях заўсёды ёсць тая надзея на перамогу, на тое, што гэтыя цярпенні яны прывядуць, врэшце рэшт, да перамогі над гэтым цярпеннем, над болем. Ну і так як гэта разважаем у часе святкаванняў, врэшце рэшт, да жыцця вечнага. Бо ў гэтым ёсць надзея, у гэтым ёсць асноўная думка свята у воскресенні Ісуса Хрыста, які прыйшоў, каб нам адкрыць тую браму у вечнае жыццё. І таму, канешне, хацелася б з гэтай нагоды павіншаваць і пажадаць таго супакою, з якім прыходзіць Езус у жыццё чалавека, пажадаць міру, так патрэбнага сёння ў свеце, і той моцы духа у перажыванні, у знясенні нашых жыццёвых крыжоў, у перажыванні нашых выпрабаванняў жыццёвых, і каб мець заўсёды надзею на тое, што жывучы з Богам, умацаваныя Яго ласкай, мы заўсёды будзем пераможцамі у нашых жыццёвых выпрабаваннях. Таму са святам радасці, супакою і Божага благаслаўлення.